Хто нечакана адказаў Марыі Калеснікавай, чым скончылася паляванне Лукашэнкі на знакамітую спявачку, а таксама што вядома пра таемнае пахаванне высокапастаўленага вайскоўца. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Мікола Статкевіч даў вялікае інтэрв'ю нямецкаму выданню «Цайт». І вось, што важнага там прагучала. Статкевіч паведаміў, што пакідаць Беларусь ён не плануе ні ў якім разе, хоць і ўсведамляе ўсе рызыкі такога рашэння. Ён не выключае, што ўлады могуць нават вярнуць яго за краты, але ўсё роўна адмаўляецца ад эміграцыі. Таксама Статкевіч разумее, што за ім сочыць КДБ, а дома хутчэй за ўсё стаіць праслухоўка, таму ён ніколі не абмяркоўвае свае планы нават з жонкай на ўласнай кухні. Таксама палітык падкрэсліў, што рэпрэсіі ў Беларусі працягваюцца, бо рэжым баіцца новых пратэстаў і разумее, што пасля ўсяго зробленага Лукашэнкам мірнымі, як у 20-м годзе, народныя хваляванні ўжо не будуць. Далей цытата Статкевіча. Людзі ненавідзяць Лукашэнку яшчэ больш, і ён гэта адчувае. Я думаю, што ён спіць начамі горш за мяне. Канец цытаты. Акрамя таго, Статкевіч не пагадзіўся з пазіцыяй Марыі Калеснікавай, якая лічыць, што Еўропа мусіць наладжваць адносіны з Лукашэнкам, інакш Беларусь канчаткова апынецца пад Расіяй. Статкевіч назваў такі падыход старой казкай, якую захаду расказваюць ужо шмат гадоў, бо на яго думку і Лукашэнка, і Пуцін гэта персанажы аднаго гатунку, як сіямскія блізняты. Разам з тым Статкевіч выступіў супраць ізаляцыі беларускага насельніцтва і падкрэсліў, што звычайныя людзі павінны мець магчымасць бачыць нешта іншае, акрамя Беларусі і Расіі, і наведваць сваякоў за мяжой. Ну а Святлана Ціхановская расказала пра сваю нечаканую праблему. Цяпер яна з часткай свайго офісу перабралася з Літвы ў Польшчу і сутыкнулася з тым жа, што і тысячы іншых беларускіх эмігрантаў. У эфіры Еўрарадыё Ціхановская прызналася, што не змагла адкрыць рахунак у польскім банку пра свой пратэрмінаваны беларускі пашпарт. Тым часам Лукашэнка працягвае наладжваць адносіны з краінамі Афрыкі. І цяпер у Палацы Незалежнасці ён прымаў міністра замежных спраў Алжыра Ахмеда Атафа, які перадаў Лукашэнку 3 пасланні ад свайго прэзідэнта. Усе яны з'яўляюцца хутчэй рытуальнымі знакамі ветлівасці, але важна тое, што ў найбліжэйшай будучыні кіраўнік Алжыра плануе здзейсніць афіцыйны візіт у Беларусь. Сам Лукашэнка быў у гэтай афрыканскай краіне ў снежні мінулага года, і па выніках той паездкі хваліўся, што Беларусь мае ў Алжыры шмат інтарэсаў ад продажу трактароў і лекаў да экспарту тэхналогій і нават зброі. Лукашэнка нават аптымістычна заявіў, што Беларусь і Алжыр разлічваюць павялічыць узаемны тавараабарот з 50 да 500 мільёнаў даляраў на працягу ўсяго толькі 1-2 гадоў. Таемнае пахаванне генерала. На траякураўскіх могілках у Маскве ва ўмовах павышанай сакрэтнасці адбылося пахаванне генерал-маёра, які паводле неафіцыйных звестак мог загінуць падчас нядаўняга выбуху ў рэстаране. Прычым на могілках з самай раніцы былі ўзмоцненыя меры бяспекі. Там дзяжурылі сілавікі, а заезд на тэрыторыю быў абмежаваны, і аўтамабілі правяралі як супрацоўнікі ДАІ, так і людзі ў цывільным. Усіх наведнікаў таксама прапускалі праз металадэтэктары. Паводле сведчанняў відавочцаў пахавалі, цытата, даволі маладога генерал-маёра. Меркавалася, што загінулы мог быць сябрам галоўнакамандуючага паветрана-касмічнымі сіламі Расіі генерала Александра Чайко, ды прысутнічаў на святкаванні яго 55-годдзя ў рэстаране, якое скончылася выбухам аднаго з падарункаў. Тады загінулі 5 чалавек, яшчэ не менш за 19 пацярпелі. Галоўнай цэллю нападу мог быць сам генерал Чайко, якога украінскія ўлады абвінавачваюць у датычнасці да ваенных злачынстваў у Бучы. Падчас выбуху загінуў зяць генерала, але сам Чайко выжыў. Асобы іншых ахвяр трымаліся ў сакрэце, але цяпер гэтае таямнічае пахаванне паказала, што нехта з вайскоўцаў усё ж быў ліквідаваны. Пазней стала вядома, што так сакрэтна быў пахаваны 53-гадовы генерал-лейтэнант Ігор Ерусалімаў. У аб'яве пра развітанне Ерусалімаў называецца героем спецыяльнай ваеннай аперацыі, але без пазначэння пасады. У
У Беларусі накрылі цэлую банду, якая беспакарана дзейнічала дзесяцігоддзямі. Яшчэ з 90-х злачынцы рабавалі кватэры, склады і офісы, вымагалі грошы ў прадпрымальнікаў, а падчас аднаго з такіх нападаў нават забілі ахоўніка. У 2019 годзе бандыты выкралі жыхара Мінска і 12 дзён утрымлівалі яго, вымагаючы $250 000. Калі сваякі закладніка сабралі частку грошай, то мужчыну адпусцілі, але ўжо праз 9 месяцаў злачынцы схапілі яго зноў. Яны забралі $20 000, адабралі ў яго машыну і прыгразілі расправай, калі той пойдзе да сілавікоў. Але пазней пацярпелы ўсё ж звярнуўся ў міліцыю, і цяпер затрымалі 7 удзельнікаў банды. Аказалася, што ўсе яны паспяхова дзейнічалі з 98 па 2025 год і яшчэ летась патрабавалі ў адной з ахвяр перадаць ім зямельны надзел на Віцебшчыне. Цяпер усе фігуранты справы знаходзяцца ў СІЗА. Іх чакае цэлы букет крымінальных артыкулаў, суд і працяглы тэрмін за кратамі. Бяда адбылася ў Светлагорскім раёне Гомельшчыны. Там кіроўца легкавіка не даў рады кіраванню і вылецеў на сустрэчную паласу, па якой у той момант ехаў грузавік МАЗ. У выніку загінуў і сам кіроўца легкавога аўто і 3 яго пасажыраў, у тым ліку 2 дзяцей. Выжыла толькі жонка мужчыны, але яна згубіла ў гэтай аварыі мужа, малога сына і сваю пажылую маці. Цяпер па факце здарэння следчы камітэт Беларусі завёў крымінальную справу і высвятляе ўсе дадатковыя абставіны трагедыі. Новыя нядобрыя падзеі на беларуска-літоўскай мяжы прывялі да вялікага скандалу. Група мігрантаў выйшла з тунэля, пракапанага з боку Беларусі, і напала на літоўскіх памежнікаў. Як паведамляецца, памежнікі пачалі затрымліваць некалькіх чалавек, якія спрабавалі пранікнуць у Літву праз той самы тунэль. У гэты момант з-пад зямлі выйшла яшчэ каля 20 чалавек, якія напалі на 4 памежнікаў, выкарыстоўваючы палкі і камяні. Усё гэта адбылося яшчэ 26 ліпеня, але падзеі замоўчвалі больш за тыдзень, што выклікала абурэнне літоўскіх уладаў. Пасля таго, як інфармацыя стала публічнай, прэм'ер-міністр Літвы Міндаўгас Сінкевічус заявіў, што лічыць непрымальным тое, што пра сур'ёзны інцыдэнт стала вядома толькі праз сацыяльныя сеткі. У сваю чаргу міністр унутраных спраў Літвы распачаў службовую праверку адносна дзеянняў кіраўніцтва памежнай службы. Ён заявіў, што раней атрымаў толькі агульную інфармацыю пра спыненне будаўніцтва тунэля, але не ведаў пра сутыкненне з мігрантамі. Невядома, ці мігранты самі капалі той падземны ход, ці гэта ўсё было чарговай спланаванай акцыяй лукашэнкаўцаў, але калі гэта другі варыянт, то, на жаль, тут у іх усё атрымалася, бо па выніку памежнікі не пацярпелі, але скандал пачаўся гучны. Дарэчы, паводле літоўскай службы аховы дзяржаўнай мяжы, у 26 годзе зафіксавана 12 выпадкаў спробаў трапіць у Літву праз падземныя хады. Трагікамедыя здарылася ў Мінску. Там школьнік вырашыў пажартаваць і скінуў сваёй маці фотаздымак, на якім незнаёмы мужчына выносіць з іх кватэры тэлевізар. Спалоханая жанчына адразу жа выклікала міліцыю, але хутка высветлілася, што на самай справе нічога такога не было, а фотарабаўніка яе сын-прыкаліст проста згенераваў з дапамогай штучнага інтэлекту. У выніку жанчыну нават не пакаралі за ілжывы выклік, бо яна пазваніла ў міліцыю, будучы упэўненай, што адбываецца сапраўднае злачынства. Ну а іншы малы сам аддаў аферыстам $200 000 бацькоўскіх грошай без усялякіх жартаў. Хлопчыку патэлефанавалі ашуканцы і пад выглядам міліцыі напалохалі, што яго бацькам пагражае крымінальная адказнасць за махлярства, таму неадкладна трэба было задэклараваць усе наяўныя грошы. Той паверыў і вынес з хаты ўсё, што яго сям'я збірала на новую кватэру: $160 000, 30 000 еўра ды 30 000 беларускіх рублёў. Па інструкцыі злачынцаў хлопчык пакінуў купюры ў кустах непадалёк ад дома, і калі бацькі даведаліся, што адбылося, то было ўжо позна. Кур'ера ашуканцаў сілавікі затрымалі, але ж грошы той ужо паспеў адправіць за мяжу. Прычым высветлілася, што падмануты школьнік раней наведваў прафілактычныя лекцыі міліцыі і абмяркоўваў ашуканскія схемы з бацькамі, але пад псіхалагічным ціскам махляроў разгубіўся і павёўся на іх развод.
Праблемы з новым шлюбам, крытыка Ціханаўскай і сабачы дзень нараджэння. Стала вядома, чым цяпер жыве спявачка Анжаліка Агурбаш, якая праз сваю палітычную актыўнасць стала адным з галоўных ворагаў беларускай улады. У 2020 годзе Агурбаш жыла ў Расіі, але выступала ў Беларусі на дзяржаўных святах перад Лукашэнкам і не мела ніякіх праблем. Але ж пасля арыштаў Віктара Бабарыкі і Сергея Ціханаўскага артыстка нечакана прыняла ўдзел у мітынгах супраць фальсіфікацыі выбараў каля беларускай амбасады ў Маскве. Ужо хутка Агурбаш заклікала ўсіх беларусаў дапамагаць пратэстам і прызнавалася, што плакала, калі бачыла разгон маршу пенсіянераў. Праз гэта ў яе пачаліся праблемы на радзіме. Яе ўнеслі ў чорны спіс артыстаў, а таксама завялі крымінальныя справы, абвінаваціўшы ў распальванні варожасці і абразе Лукашэнкі. Але ж выдаваць яе ў Мінск не сталі, бо акрамя беларускага пашпарту артыстка даўно мае і расійскі. У выніку беларуская прапаганда была проста ў шаленстве, што артыстка можа выступаць з гастролямі ў Расіі. Дайшло нават да таго, што ў 24-м годзе тагачасны беларускі пасол у Расіі Дмітрый Круты асабіста выказаў абурэнне Канстанціну Эрнсту, што Агурбаш з'яўляецца ў эфірах Першага канала. Пазней спявачка пачала падтрымліваць сям'ю Цапкалаў. Яна неаднаразова з'яўлялася ў іх стрымах і крытыкавала Святлану Ціханаўскую. Але ж паціху ад такой актыўнасці яна адышла і знікла з палітычных навінаў. Цяпер Агурбаш плануе чарговы шлюб, але вяселле ўвесь час пераносіцца. І сама Анжаліка наракае, што ўсе праблемы з заключэннем шлюбу ідуць праз яе палітычны пераслед у Беларусі. Цытата: «Я абмежаваная ў выездах. У мяне яшчэ пара палітычных артыкулаў, таму мы думалі і вырашылі ўсё ж адкласці ўрачыстасці». Канец цытаты. Дарэчы, імя свайго каханага Анжаліка не называе. Яна кажа, што хавае яго з мэтаў бяспекі, бо жаніх мае бізнес у тым ліку і ў Беларусі. Затое сёлета Агурбаш арганізавала іншае свята – дзень народзінаў свайго сабакі пароды мальтыпу. Калі гадаванцу споўніўся год, то Анжаліка зрабіла для яго вечарыну з гасцямі, гірляндамі ды тортам са свечкай. Беларуска, якая пазнаёмілася з новым кавалерам, атрымала адразу дзве непрыемныя навіны. Пасля сумеснай ночы мужчына скраў у яе банкаўскую картку і прыхапіў таксама люксавую сумачку Луі Вітон, якая была дарагая для жанчыны яшчэ і тым, што была набытая ў Іспаніі ў якасці падарунка ад сястры. Ласага да чужых рэчаў кавалера хутка знайшлі і нават вярнулі ўсё скрадзеныя гаспадыні, але з адным непрыемным паведамленнем. Каб ацаніць памер нанесеныя злодзеем шкоды, сумачку ацанілі эксперты, і высветлілася, што гэта падробка, якая каштуе максімум 500 беларускіх рублёў. Вось такія навіны чацвярга. Падпісвайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы заўтра.